У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Пане, дай супакой тым, хто на Цябе спадзяецца, каб пацвердзіліся словы Тваіх прарокаў. Выслухай малітву слугі свайго і народа Твайго Ізраіля. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход мы распачынаем наш удзел у гэтай святой імшы. Усіх вас, паважаныя браты і сёстры, вітаю. Вітаю таксама дарагіх дзетак, сабраўшыхся на святую Эўхарыстыю. Сёння мы перажываем нядзелю, дзень Пана, і прагнем у гэты дзень праславіць нашага любячага Айца за дабрыню, за тое, што Ён нас заўсёды пакорна чакае і прагне збавіць. Падчас гэтай святой імшы я буду маліцца ў інтэнцыі падзякі Пану Богу за пражытыя 20 год жыцця Хадарцэвіч Вікторыі, выпрашаючы аб далейшым Божым благаслаўленні, аб усіх неабходных ласках, асабліва аб ласцы здароўя для яе, аб апецы Маці Найсвяцейшай, дарах Духа Святога і таксама для ўсіх яе блізкіх. Цяпер перапросім Пана Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліце за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Христе, Excelsis Deo, Gloria, Gloria. Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты Найвышэйшы Езус Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Амэн. Gloria In excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Молімся. Божа Стварыцель, Валадар усяго сусвету, глянь на нас і дапамажы нам служыць Табе ўсім сэрцам, каб мы маглі пазнаць Тваю міласэрнасць праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярнуў. Ад знявагі і аплявання Пан Бог дапамагае мне. Таму не сарамеюся, таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Блізка той, хто мяне апраўдвае. Хто аж захоча спрачацца са мною, станем разам. Хто мой абвінаваўца? Няхай падыдзе да мяне, вось Пан Бог дапамагае мне. Хто ж ты, хто асудзіць мяне? Гэта Слова Божае. Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых. Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых. Люблю я Пана, бо Ён пачуў голас маіх малітваў, бо Ён схіліў вуха сваё да мяне у дзень, калі я клікаў. Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых. Акружылі мяне путы смерці, пакуты пякельныя знайшлі мяне. Знайшоў я няшчасце і уціск, але я паклікаў імя Пана: Пане, выратуй душу маю. Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых. Пан ласкавы і справядлівы, наш Бог міласэрны, ахоўвае Пан прастадушных Я знемагаў, і Ён уратаваў мяне. Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых, бо Ён вырваў душу маю ад смерці, вочы ад слёз, ногі ад упадку. Буду хадзіць перад абліччам Пана на зямлі жывых. Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых. Чытанне паслання святога апостала Якуба. Якая карысць, браты мае, калі нехта кажа, што мае веру, а ўчынкаў не мае? Ці можа вера збавіць яго, калі брат ці сястра знаходзяцца ў Галічы, не маючы штодзённай ежы, а нехта з вас скажа ім: «Ідзіце ў спакоі, грэйцеся і насычайцеся», але не дасць ім неабходнага дня цела, то якая з гэтага карысць? Так і вера без учынкаў мёртвая сама па сабе. Але нехта скажа: «Ты маеш веру, а я маю учынкі, то пакажы мне веру тваю без учынкаў, а я пакажу табе веру з маімі учынкамі». Гэта Слова Божае. Алелюя, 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 алелюя. Няхай я не буду хваліцца нічым, акрамя крыжа Пана, праз якога свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час Езус са сваімі вучнямі пайшоў у вёску Цэзарэі Філіпавай. Па дарозе ён пытаўся ў вучняў сваіх, кажучы ім: «Кім людзі лічаць мяне?» Яны адказвалі яму: Янам Хрысціцелем, другія Іллёю, іншы адным з прарокаў. А ён спытаўся ў іх: «А вы кім лічыце мяне?» Пётр сказаў яму ў адказ: «Ты Хрыстус», і загадаў ім, каб нікому не казалі пра яго. І пачаў вучыць іх, што Сын Чалавечы павінен шмат выцерпець і быць адкінутым старэйшымі, першасвятарамі і кніжнікамі, і быць забітым, і на трэці дзень уваскрэснуць. І казаў пра гэта адкрыта. А Пётр, адвёўшы яго ў бок, пачаў дакараць яго. А ён, павярнуўшыся і паглядзеўшы на сваіх вучняў, дакарыў Пятра, сказаўшы: «Адыдзі ад мяне, сатана, бо ты не пра Божае думаеш, а пра чалавечае». І, паклікаўшы натоўп разам з вучнямі сваімі, сказаў ім: «Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад сябе, возьме крыж свой і ідзе за мною. Бо той, хто хоча жыццё сваё ўратаваць, загубіць яго, а хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне і Евангеля, той уратуе яго». Гэта слова Пана. Ну-ка, посели, встаем. Так, запрашаю всех деток. Все, кто спрятался, идем ближе. Покажитесь, что вы есть. Идем, идем, идем. Что-то слабенько сегодня. Похваленный Иисус Христос. Как дела, детки? Нормально все? А? Нормально? Малышки, а у вас как? Хорошо? Что-то слабо, детки, я смотрю, в костел ходите. Пока еще катехеза, наверное, не началась, пока никто не заставляет, никто не ходит, да? Не знаете? Или, может, в школе так устают, что уже в воскресенье лучше полежать, не знаю, телевизор посмотреть. Да? Правда? Ты бы тоже так поступил? Заставили? Не? Хорошо. Так, детки, что мы сегодня слышали в Евангелии? Кто расскажет? Максим? Слышал? Слышал, но не слушал, да? Ничего не услышал. Ну, хоть одно слово, за какое мы зацепимся. Обычно вы же там хоть что-то слышите? Есть варианты? Ну, никто, ничего. Итак, Иисус со своими учениками путешествует и провозглашает Божье Слово, рассказывает про Бога, людей призывает обращаться к Богу. И ему захотелось узнать, что про него думают люди, да? Кем меня считают люди? Он спросил, у кого спросил? Ну-ка, не спим. У кого Иисус спросил, кем меня считают люди? Не? Ну, как думаете, кто с ним ходил обычно? Ну? Его учни. Его учни. Ученики с ним ходили, и он у учеников спрашивает, кем меня считают люди. И как думаете, что они ответили? Ну, детки, вы же это уже слышали много раз. Мне махаешь, не? Ну, никто ничего. Господином. Господином. Интересно. Ну, да, но в Евангелии этого не было. Они говорили, что никогда от его не отрекутся. Не отрекутся. Ну, тоже когда-то было, обещали. Но кем считают ученики Иисуса? Люди, в принципе, кем они считали? Яном? Каким-то Яном. Каких Янов знаете? Просыпаемся. Ян. Ян. Ян Хреститель. Яном Хрестителем считали ученики, Ильей и еще каким-то из древних пророков. Они видели, чем Иисус занимался. Давайте вспомним, что Иисус делал. Просыпаемся. Что мы знаем про Иисуса? Ну, Он оздоровлял, да? Были чудеса у Иисуса? Что-то там размножал. Что? Еду, хлеб и рыбу. Рыбу, хлеб, превращал воду. Во что превращал? Воду. Еще песня есть такая. Вино. Воду, вино превратил. Возвращал здоровье. В прошлое воскресенье мы слышали, как оздоровил человека глухонемого, да, который не слышал, не разговаривал. И вот они все это видели и считали, что Иисус является либо Иоанном Хрестителем, либо пророком Илией, либо еще каким-то пророком. И он спрашивает у учеников: а вы кем меня считаете? И на это он услышал ответ, что они его считают Сыном Божьим. Ты Мессия, действительно, ты Сын Божий, ты тот человек, Господь, которого так давно ждали, чтобы ты спас нас. Сегодня Иисус у каждого из нас спрашивает, кем вы меня считаете? Детки, кем вы считаете Иисуса? Ну-ка, подключаемся. Иисусом. Иисусом. Хорошо, отлично. Сыном Божьим, правда? Да? Хорошо. Расскажу одну такую коротенькую историю. Однажды, давно-давно, в одном месте люди начали поклоняться дереву. Нормально дереву поклоняться? Как считаете? Нет? Плохо? Хорошо или плохо дереву поклоняться? Плохо? Почему? Потому что есть Бог. Вот. Надо Богу поклоняться. А тут люди нашли такое дерево, которое, ну, можно сказать, исполняло желание. Они там вокруг него ходили, не знаю, поклоны отбивали. И про это узнал один такой мужчина, который очень сильно верил в Бога, и сказал, ну, ненормально, что так случается, да, что люди так поступают. И пошел, взял с собой топор, чтобы срубить это дерево. По дороге он встречает тоже такого мужчину, который говорит, не иди рубить это дерево. Да, как думаете, кто это был? Кто это был? Это был дьявол, который сказал, не иди рубить это дерево, я тебя не пущу. И они начали драться. И, конечно же, победил этот мужчина с топором, который шел рубить дерево. Дьявол понял, что у него нет шансов. Да? Он его поборол и пошел дальше. И тогда он уже думает, ну, силой не победил, надо каким-то другим способом. И говорит, давай так, ты не рубишь это дерево, а взамен я тебе дам золото. Каждое утро под своей подушкой ты будешь находить золото. Ну и мужчина согласился, пошел домой, просыпается на утро, и действительно под подушкой он находит золото. На второе утро он просыпается, смотрит, а золота нету, и он снова идет, чтобы срубить это дерево, и опять же встречает сатану. А? Дерево есть, поклоняются все дальше ему. И опять встречаются, и он говорит, иду снова рубить это дерево. И когда они начали бороться, как думаете, кто победил? Мужик. С топором, который, да? А вот и неправда. Победил на этот раз дьявол. Уже больше сил было. Знаете почему? Потому что тот мужик послушал его, и у него прибавилось больше сил. Дьявол ему сказал так: в прошлый раз ты шел с Богом, с чистыми намерениями срубить это дерево, да? А в этот раз ты уже шел не с Богом, а шел, чтобы получить еще больше золота. Видите, детки, как обхитрил его злой дух? Да? Если мы выбираем Господа, то и что мы должны до конца жизни уже выбирать Бога? Если мы знаем, что Он Мессия, что Он наш Спаситель, то мы должны до конца быть верны Ему, не поддаваться ни на какие искушения, как бы это трудно ни было. В сегодняшнем Евангелии мы тоже слышали, хоть ученики знают, что Он Мессия, да, Он пришел всех спасти, и Он говорит, что Его ждет страдание. На что святой Петр говорит: Господи, ну Ты же Бог, как это может быть такое? Вот, Бог нас готовит к тому, что, ну, не всегда будет легко, правда, но мы должны выбирать Бога, потому что в конце нас что ожидает? Большая-большая награда, да? Ну-ка, какая награда будет? Награда какая будет? Всех нас ждет, людей верующих. Жизнь вечная, да? Рай. Поэтому, детки, будем стараться Бороться за Иисуса, правда, держаться Его. Если мы осознаем, что Он действительно Господь, мы должны до конца жизни этого и придерживаться. Договорились? Хорошо? Точно? Да? Хорошо, молодцы. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Уцяліўся Духа Святога, з Дзевы Марыі, стаўся чалавекам, за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророка. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзін і хрост. Праз Езуса Хрыста, які ўваскрос і застаўся з намі ў Эўхарыстыі, што дае вечнае жыццё, узнесём да Бога нашы малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён распаўсюджваўся па ўсёй зямлі і верна выконваў сваю місію. Цябе просім. Молімся за біскупаў усяго свету, каб яны з адвагаю выступалі ў абарону чалавечай годнасці і кожнага зачатага жыцця. Цябе просім. Молімся за прадстаўнікоў улады, каб прынятыя імі пастановы забяспечылі лепшую будучыню для народа. Цябе просім. Молімся за семінарыстаў нашай дыяцэзіі, каб яны былі адкрытыя на святло Духа Святога і ўзрасталі ў ласцы свайго паклікання. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх лічаць невылечна хворымі, каб яны цалкам даверыліся Божай міласэрнасці і для сваіх родных і бліжніх былі прыкладам вытрымкі і мужнасці. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы не забывалі кожны дзень дзякаваць Богу за атрыманыя ад Яго дары. Цябе просім. Молимся об здоровье, Божьем благословлении, о потребных ласках, об опеце Матины Святейшей, об дарах Духа Святого, об вере, надее, любови для Хадарцевич Виктории, якая дзякуе сёння Пану Богу за прожитые 20 гадоў жыцця, за ўсе атрыманыя дары і ласкі ад Бога і таксама для яе блізкіх. Цябе просім. Усемагутны Божа, які навучаеш нас праз сваё слова і падмацоўваеш хлебам жыцця, выслухай нашы малітвы і ўчыні, каб у сваіх паводзінах мы заўсёды кіраваліся Тваёй воляю і атрымалі радасць вечнага жыцця праз Хрыста, Пана нашага. Руки все свои. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго. Міласэрны Божа, выслухай нашыя просьбы і прымі дары, якія мы Табе складаем, каб тое, што кожны з нас ахвяраваў Табе на хвалу, служыла ўсім на збаўленне, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі, угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця, бо маючы першыя дары Духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Гасанна, гасанна, на вышынях, гасанна, гасанна, на вышынях. Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна, гасанна, на вышынях. Гасанна, гасанна, на вышынях. Гасанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Вспоминаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, Разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, біскупам Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятуючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, святым будзь імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над нами. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. О, любоў, напоўні нашы дні святасцю сваёй, каб усё, што добрае, аддавалі ўсёй душой. О, любоў, напоўні нашы дні святасцю сваёй, каб усё, што добрае, аддавалі ўсёй душой. Сягоння кожны момант жыцця, кожны час, кожнае сягоння, кожны момант жыцця, кожны час, кожнае сягоння, кожны момант жыцця, кожны час, кожнае сягоння, кожны момант жыцця, кожны час. Ажыві для мірных спраў, чысціні і вернасці Хрысту, каб прыносіць нам не беды, а суцяшэнне і сілу. Ажыві для мірных спраў, чысціні і вернасці Хрысту, каб прыносіць нам не беды, а суцяшэнне і сілу. Кожнае сягоння, кожны момант жыцця, кожны час, Адзіны, Пане, Ты, з часоў стаіць Твой трон, на векі твае дні. Разам узносяць песнь мора і зямля, Табе, мой Бог, хвала. Бог Аданай, з раніцы ўсё пяе, да змяркання не змаўкае. Бог Аданай, неба хваліць усё Цябе, толькі Пану Богу хвала, чэсць. Молімся, просім Цябе, міласэрны Божа, няхай моц нябеснага дару напоіць нашу душу і цела, каб намі заўсёды кіравала Твая ласка, а не наша схільнасць да злога. Праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Парафіяльныя аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак — Маці Божай Чэнстахоўскай, аўторак — Каралевы веравызнаўцаў, серада — Маці Хрыстовай, чацвер — Звеставання Пана, пятніца — Маці Божай Тройчы Цудоўнай, в суботу Каралевы пабожных школаў і ў нядзелю о 18 гадзіне Каралевы супакою. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем: у днях ад 16 па 18 верасня перажываем квартальныя дні малітву за дзяцей, моладзь, настаўнікаў і выхавацеляў. Касцёл заахвочвае ў гэтых днях да асаблівай малітвы ў гэтай інтэнцыі. 16 верасня ўспамін святога Карнелія папы і Кіпрыяна біскупаў і мучанікаў. 18 верасня ўспамін святога Станіслава Косткі, законніка. 20 верасня ўспамін святога Андрэя Кім Тэагона, прэзбітэра Паўла Чонхасана і паплечнікаў мучанікаў. 21 верасня свята святога Мацвея, апостала і евангеліста. Распачаўся новы катэхетычны год, нагадваем пра абавязак бацькоў рэлігійнага выхавання сваіх дзяцей. Яшчэ ёсць магчымасць запісаць дзяцей і моладзь на лекцыі рэлігіі. Запазнацца з раскладам катэхезы можна на дошцы аб'яваў. Дзякуем за ахвяраванне і дары на патрэбы вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродне. Просім аб дапамозе для семінарыі прадуктамі харчавання: бульба, буракі, кампоты, марынады і гэтак далей. Калі няма такой магчымасці, можна дапамагчы грашовымі сродкамі, складаючы ахвяраванні на патрэбы семінарыі. Пры выхадзе з касцёла ў закрысты можна набыць новы нумар дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі. Дзякуем тым, хто дапамагаў у прыбіранні касцёла, а таксама ўсім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працамі, ахвярамі і малітвай. Дзякуем, хто прымаў удзел у 40-гадзінным набажэнстве і таксама у нашай урачыстасці парафіяльнай. І цяпер на тыдзень працы, абавязкаў прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Гасподзь мой, і так было заўсёды. Ты, Гасподзь мой, заўсёды будзе так. Ты, Гасподзь, што скарае ўсе народы, нясу Тваё я перамогі сцяг. Ты, Гасподзь мой, і так было заўсёды. Ты, Гасподзь мой, заўсёды будзе так. Ты, Гасподзь, што скарае ўсе народы, нясу Тваё я перамогі сцяг. Цябе, мой Бог, хачу хваліць, Табе сваім жыццём служыць і абвяшчаць Тваю хвалу ўсяму сусвету. Табе, мой Бог, хачу спяваць, Цябе ўсім сэрцам вывышаць і абвяшчаць Тваю хвалу ўсяму сусвету. Ты, Гасподзь мой, так было заўсёды. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.